Досыць сур'ёзна ўсё это выглядае, на жаль. Асабліва праверкі гэтыя, калі людзей прызываюць на зборы, і яны без ніякага сумневу ідуць на гэтыя зборы, едуць кудысьці ў гародню, а это ўжо так нармальны знак, што трэба ехаць у гародню. І ім сёння ўвечары выручаюць о 9 вечара позву, што заўтра трэба быць о 9 раніцы ў гародні, і яны нейкімі там, у каго няма машыны, нейкімі перакладнымі спрабуюць даехаць, каб своечасова там з'явіцца ў этой ваенкамаце. Я не ведаю, ну, я бы кудысьці ў лясы паехаў бы, нейкую глухую вёску і спрабаваў бы выбірацца неяк там праз мяжу прайсці несанкцыянавана. А людзі вось так едуць, яны ўжо, значыцца, ну, неяк прапаганда неяк, ці гэтая школа, ці гэтыя там вышэйшыя навучальныя установы неяк адыгралі, што людзі так без ніякіх пратэстаў, без ніякага там сумневу едуць на гэтыя зборы, а гэта хутчэй за ўсё праверка, ці можна так рабіць. Таму што ну, гэта я ж далёка не аналітык гэтых працэсаў. Не, мы пачалаве, мы менавіта вас запрасілі, каб... Гэтая перспектыва шмат цікавей, так. Але на мой дылетанцкі погляд, гэта ўсё вельмі такія працэсы небяспечныя, і мне падаецца, што беларускае войска не вступіла ў вайну, ну, калі Расія пайшла з тэрыторыі Беларусі, таму што проста не было каму уступаць там, бо войска маленькае, малапрафесійнае, а ўсе, хто прафесіяналы, задзейнічаны па абароне асобы лідара. Ну, конечно. Это там некалькі тысячаў чалавек, якія прафесіяналы, такія жорсткія. Вось. І не было кого пасылаць, а цяпер вось ёсць такая тэндэнцыя, што ёсць жа рэзервісты ў нас. Вось можна заклікаць рэзервістаў, калі што, іх можна кінуць туды, іх не шкада. То бок яны ж... А іх перавыхавалі, прабачце, і вось добра, рэзервісты, заўтра ім даюць у рукі калашнікаў аўтамат. І што? Таму што калі цябе дзесяцігоддзямі выхоўваюць вось у гэтай парадыгме, абы не было б вайны, кнігамі, фільмамі, вершамі, песнямі, і тут за адзін месяц, калі рыторыка так змянілася, ўсё, мы рыхтуемся да вайны. Яна будзе ўжо непазбежна, яна ідзе ўжо, там часамі Лукашенко кажа. Ці магчыма так перавыхаваць людзей? Што будзе з чалавекам, куды ён паверне гэты свой АКМ, ці ён увогуле яго там... Возьме ў рукі яго. Вот адзінае, што ёсць у мяне спадзевы, што яны, можа быць, павернуць АКМ, а можа быць, проста кінуць яго. Але, ну, гэта цяжка вельмі прагназаваць. Як цяжка прагназаваць, у які бок это будзе накіравана, напрыклад, таму што, калі першая асоба дзяржавы гаворыць, што чарговым разам, канешне, яна гаворыць, што нікада нага беларускага салдата не ступіць на украінскую зямлю, вось, то, можа быць, гэтым разам, можа быць, ён і не хлусіць. Можа быць, это не разлічана для украінскай зямлі, это нага беларускага салдата, пра якую гаворыць першая асоба. Лявон Артурович. А вы? Серьезно? Нет, ну тут на самом серьезно. Я насамрэч думаю, што рыхтуецца гэтымі двума лідарамі адкрыццё другога фронту, калі там што першы правалены цалкам, там захраслены і невядома, як адтуль выбірацца. Вось. А адкрыццё другога фронту дасць, ну, іншыя магчымасці. Заадно можна праверыць баяздольнасць краіны НАТО якой-небудзь. Дзе будзе другі фронт адкрыт? Я не магу сказаць, но ёсць падставы, што якую-небудзь могуць атакаваць краіну Балтыі. Потому что сильно нагнетаецца рыторыка супраць іх таксама. Вось. Ну і калі ўжо браць там стратэгію, тактыку гэтага боку, так бы мовіць, то ёсць Сувалскі калідор, пра які заўсёды, нават калі я служыў войску, это было даўным-даўно, нават тады я рабіў мапы час ад часу у штабе, бо я мастак паводле адукацыі. Вось. І там адразу ўжо былі этой Сувалкі, яшчэ тады, яшчэ ў тых мапах. Хаця Польшча была быццам бы краінай Варшаўскага дагавору. Вось. А цяпер, безумоўна, гэта адна будзе з такіх, я думаю, верагодных мэтаў. Байпросвет выпусціў
2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма ўявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, тётка Геніюш Ларыса, Марія Калеснікова там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчка ваш напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю. Не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні. Гэта ж таксама вельмі істотна. Вось, набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том. Можна купіць амаль 2 тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. Супакойваюць нейкія эксперты военные, кажуць: Левон Артурович, все будзе добра, нічога не будзе, супакойцеся, все, вось, што мы бачым, все будзе окей, як казалі у пачатку 22-го года, да? Памятаеш такое? Вас супакойваюць такія словы, ці вось ваши ашушэнні, ваши адчуванні вам падказваюць, што нешта будзе не вельмі добрае? Ну, я могу сказать, по-першае, что у нас у Беларусі ўлада, она досыць простая. Это люди простые такие, якія хитрые или дурные. Ну, есть так хитрый дурань, есть такое вызначэнне. Вось, як толькі пачынаецца нейкая рыторыка у які-небудзь бок, гэта значыць, хутчэй за ўсё да гэтага рыхтуюцца. То бок там няма такога, што гаворыць адно, а ўжо зусім іншае там нешта. Тут просто вось вайна, мы рыхтуемся да вайны, значыць, рыхтуюцца да вайны. Гэта ясна. Але мяне супакойвае тое, што могуць проста не паспець адкрыць гэты фронт. Раздзел будзе нешта... Так, можа быць нешта. Яна знаходзіцца ў вельмі небяспечнай сітуацыі. Значна больш небяспечнай за Украіну. Таму што там все гэта трымаецца на нейкіх гнілых нітках. І так утрымаць столькі розных народаў, якія яшчэ маюць розную веру пры гэтым, розную рэлігію узнаюць. Гэта трэба каласальныя намаганні прыкладаць да гэтага, мець такую скіраваную, ураўнаважаную нацыянальную палітыку, а тут і так там все трашчала, а тут пачынаць вайну в этой сітуацыі. Ну, я маю надзею, што просто да гэтага не дойдзе, не паспеюць просто. Я думаю, што і беларускі лідар... Я думаю, што і беларуская лідар... О, правда сказаў. Я думаю, што па вялікім рахунку і беларускае кіраўніцтва таксама мае надзею на гэта. Я хочу... Не, калі ласка. Ну, таму што калі вымусяць, это ж ясна, што яны самі можа нічого не пачыналі. Але тут уже не падзецца нідзе. Таму што, ціснуць, што рабіць? Выбралі такую, значыцца, таких жаўнераў, якіх не шкада. То есть, якія так, перападрыхтовачка, там 25 дзён, я сам праходзіў праз гэтыя перападрыхтоўкі, гэтыя ўсе. І, да, там адправілі артылерыйская выведка, що там 25 дзён не рыхтавалі, ты там нічого не разумеешся, кінулі, і ясна. Ну, вось вы пісалі на Будьма, падаецца, так ці не? Такі артыкул у... Калі это было сукавіку яшчэ. Ну, я не памятаю. Не так давно. І Вольскі ж не толькі музыка, пісьменнік, яшчэ і мастак. Так. І там вы, калі напісалі пра вось гэтых рэзервістаў, што ад іх чакаць, вы такі вось малюначак дадалі. Вось патлумачце, калі ласка, яшчэ раз мы павернемся да гэтых рэзервістаў. Да, гэта рэзервісты, відавочна, так? Можа, якія? Ці не? Патлумачце. Рэзервісты, натуральна, гэта рэзервісты, якіх заклікалі войска, і вось упэўнены афіцэр вядзе іх у светлую нейкую вайсковую войску. Ну, светлую будучыню такую. А яны чаму з вачыма завязанымі? Таму што яны не ведаюць пра характар гэтай будучыні. І наколькі яна светлая. Ведаюць, куды і навошта. А чаму ідуць? Ну, што беларусы? Так. Таму што беларусы вельмі адказныя, парадачныя людзі, ім сказалі ісці, яны ідуць. Ну, гэта такое, нейкае, падаецца, гэта свойства жывёлы хатні, не?
Ну, ведаеце, колькі у свеце прыкладаў, калі разумныя, быццам бы адукаваныя нацыі ішлі вось так во. Але ж з прыгнечанай воляй, так? Ну так, невядома навошта, невядома чаму, ішлі просто, таму што ім сказалі ісці, таксама патрыятычна выхавалі, там... Добра, глядзіце, у мяне такое пытанне. Я ведаю, ну, калі я не памыляюся, вы любіце Беларусь? Абажаю. Вы любіце Беларусь, беларусаў. Калі ўсё ж такі так адбудзецца, прыйдзе Гасподзь, але калі адбудзецца, будзе нейкі наступ на Украіну ці на краіны Балтыі, і ў гэтым будуць прымаць удзел беларускія вайсковыя, а можа і рэзервісты дзе-нідзе. Вы расчаруецеся ў сваіх людзях, у народзе, у нацыі? Што вы будете адчуваць увогуле? Вот мне цікава, ну, таму што мы, самі, вы кажаце, мы блізка да гэтага. Якія будуць у вас пачуцці ў гэты момант? Ну, па-першае, мы крыху падрыхтаваныя да гэтага. Это не так, што мы спадзяваліся, што такого не будзе. Ёсць адсотак, што так можа здарыцца. Таму это не будзе, прынамсі, не будзе страшнай нечаканасцю. Ну, гэта вялікая ганьба вельмі, безумоўна. Таму што, каб гэта было бліжэй да 20-го года, хутчэй за ўсё, там бы нічого такого не здарылася, бо народ быў больш паяднаны, і там, каб падавалі ў рукі зброю людзям, сваякоў, якіх яшчэ ўчора там катавалі ў застенках ГПУ рознага тыпу, то невядома, як бы з гэтай зброі яны бы абышліся, а цяпер, ну, вы ж там маеце нейкія стэлефаноўванні з сваякамі, там, з сябрамі, і шмат хто гаворыць, да нармальна ў нас усё. Ты ж говоришь, ну як нормально, там же у вас гэта, то и да, ну можна зарабляць, вот там гэты працуе там, гэты там, ты говоришь, так яны ж вырабляюць на гэтых заводах дроны, альбо там начынне для гэтых дронаў, нейкую электроніку, ну так а што, ну яны добра зарабляюць, нічого страшного. То бок народ прызвычайваецца да гэтай рэчаіснасці, ты там говоришь, у вас же там нема ні Uber, нема ні Booking.com, нічога гэтага няма. Ну, а што у нас ёсць астравок, у нас ёсць Яндекс, нічого страшного. Ведаеце, вы калі пра гэта... Так. То бок ёсць некаторыя змены, якія таксама, ну, для мяне было вельмі непрыемна тое, што людзі паехалі масава на зборы. Потому что нават у мой час люди усяляк просто ухіляліся. Не падпісаць як-небудзь можна. Сказаць там маме, там жонцы, яго няма, з'ехаў. Каб бліжэйшым часам не шукалі. Часова пажыць там на іншай кватэры, на нейкай, каб не знаходзілі. А тут просто далі позву, паехаў. Чаго ты туды едзеш? Не зразумела. Ты, ну, максимум, чым тебе пакараюць, там нейкія грамадскія працы. Ну ладно, там сотні, ну 15 дадуць. Ну што такого страшного? А тут патэнцыйна ты просто можаш загрымець нормально на арэну баявых дзеянняў. Калі так будзеш пастаянна паддавацца. Людзі чамусьці масава ехалі. Я просто чытаў это ў інтэрнэце. Гэтые лёгкае абурэнне жонак. Вот ему далі там, ну а як ён даедзе? Што значыць, як ён даедзе? Не трэба ехаць туды, калі табе далі ад 9 вечара позву, а ты павінна 9 раніцы быць там. Ну... Тэндэнцыі ёсць не вельмі. Хоць клопат нейкі ёсць. Все ж яны за мужчынаў не адказваюць. Слухайце, вось вы, калі апісвалі карціну сваю, сказалі, што вось што бывае, калі выхоўваюць так патрыятычна. І вось зараз мы бачым, што нават горш выхоўваюць дзяцей у школах беларускіх. А каго, на ваш погляд, зараз выхоўваюць у гэтых беларускіх дзяржаўных школах, бо іншых у нас зараз няма? Ці гэта выхоўваюць яны новых грамадзян з такімі еўрапейскімі каштоўнасцямі, ці або выхоўваюць новых салдат для беларускай ці расійскай арміі? Тут цяжка вельмі адказаць на гэтае пытанне. Хутчэй за ўсё выхоўваюць паслухмяных проста людзей, што падмяняюць вот гэтае паслухмянства, такое не сумнявацца ў загадах, у сутнасцях гэтых загадаў, гэта ось, гэта, напэўна, апірышча гэтага выхавання, таму што выхаванне ні на чым не грунтуецца. Бо ідэалогію дзяржавы няма, апроч таго, што вось там сонцападобны у нас ёсць лідар. Яго трэба ўсім слухаць.
Астатняе все, ну, нейкія там, я не ведаю, з мінулай вайны, нейкія гераізацыі там і фейкі, там, частковыя, штосьці там прыдуманае, нешта не прыдуманае, але сумнеўнае таксама. Это ж можна з рознага боку разглядаць все этой подзвігі, все этой ваенныя дзеянні. Асабліва на тэрыторыі Беларусі. Там была вельмі спецыфіка свая, як вы ведаеце, падчас другой сусветнай. А вучыць глядзець толькі з аднаго боку і ніяк не сумнявацца ў гэтым. Вот толькі так было, як толькі сумнеў, ты адразу можаш патрапіць у турму. Таму што ты, значыцца, будзеш ось менавіта за гэты сумнеў, што ты раптам там штосьці засумняваўся ў гераічных дзеянняў партызанскай брыгады нейкай, якая спаліла вёску чамусьці беларускую. Вось за гэта можна, у наш час можна атрымаць нармальную крымінальную справу. Ой, цяжкія размовы. Цяжкая тэма. Бо я ведаеце, я так... Вы не бачым аптымізму ўсе трое, так? Не, калі я кажу, што вось 22 год, і я адчуваю адказнасць і нават сорам нейкі за тое, што адбывалася у лютым, і з тэрыторыі Беларусі ляцелі тыя ракеты, але ўсё ж такі, не да канца. Я буду шчырым, не да канца, таму што народ не прымаў удзел. Так, акупавалі з акупаванай тэрыторыі, наносілі ўдары, а потым увогуле перасталі наносіць. Але зараз, калі дойдзе да таго, што яны пайдуць сваімі ножкамі туды, напрыклад, ці будуць страляць туды, яшчэ нават, калі ты вырабляеш нешта для расейцаў на заводзе, гэта ганьба, зразумела, і гэта страшна. Но ўсё ж такі гэта не ось гэты прамы кантакт, да, не прамое забойства. А калі гэта пачнецца, я не ведаю, дзе я апынуся ўвогуле. Я не ведаю, як я буду жыць з гэтым. Як немец у 41-м, там, 42-м. Я не ведаю, як мне жыць. Як зараз расейцы, вось, якія супраць вайны, якія не да канца імперцы, як расейцы з гэтым жывуць. Не ведаю, насамрэч, это вельмі цяжкае пытанне для мяне. Вось як жылося Рэмарку, напрыклад. Я ведаю, як Цвейгу жылося. Не дажылося. Так. Разам з жонкай. І вось што рабіць? Вы кажаце, мы да гэта падрыхтаваныя ўжо амаль. Як же можна быць да гэта падрыхтаваны? Вось вашы першы... Заўтра вам аб'яўляюць. Наступае 24 лютага 2027 года. Лукашенко уводзіць войскі ў краіны Балты. Вось як вы будзеце... Што вы будзеце адчуваць? Я просто спадзяюся, што да гэтага не дойдзе, і ёсць вялікія шансы, што ёсць вялікія шансы, што да гэтага сапраўды не дойдзе. І другое, мне ёсць наіўны такі спадзеў на тое, што рэзервісты, не все агульная такая маса будуць блішчэць патрыятычным выхаваннем. Нават праз узрост розны. І я не думаю, што там будзе адзінства наконт гэтага, што вось трэба ісці туды, там могуць быць всякія сітуацыі, насамрэч. Вось нам пішуць, я разумею вашу думку, вы папросту не хацеце пра гэта думаць. Наша глядачка з Мінску піша: внук брата, нормально. Внук брата был в армии, уже отслужил. Я спросил его, пойдут ли на войну. Он ответил, что пойдут, если прикажут. И увогуле тата таксама дадае, что за 5 гадоў, это вось як пра тое, што вы казалі, што раней невядома, куды яны накіруюць гэты АКМ, а за 5 гадоў прамылі так мазгі, што... І, на жаль, гэта працуе. Ужо так, і гэта працуе, і пайдуць, калі прикажуць, пойдуць. Это так, камент ад нашых. Баюся, што маладыя так, але я не магу зразумець, за што яны пойдуць, супраць каго, за што воеваць? За Расію? І свабоды до конца? Наконт России. Сегодня 12 чэрвеня, День России. А вы ж отменили в этот день свой концерт с хорошими русскими. Я думала, ты зараз скажешь, что Лявон Артурович адмяніў парад у цэнтры Москвы, бо не будзе, тому что Лявон Артурович не дазволіў. Лявон Артурович и Зеленский абодва не дазволілі, таму нічога не будзе сёння. Насамрэч, вы чулі, што адмянілі парад? Не будзе парад. Так, нейкі... Так. Киев не даў дазвол.
Зеленскі не дазволіў. Все, няма параду. Так вось, дарэчы, 12 чэрвеня, я разумею, да чаго ты паэта запытаць пра паэзію, я ўсё это ведаю. Але яшчэ раз сфармулюйце, калі ласка, чаму вы адмовіліся ад канцэрту, які быў запланаваны, вы былі ўжо ў афіш 12 чэрвеня, Дзень Расіі, на адной сцэне з БГ, з Макарэвічам і так далей. Але ж ўсё ж такі не. Чаму? Ну, слухайте, я не бачу нічого кепска, как выступить на одной сцене с Макарэвічам и БГ, потому что это абсолютно не то, что нормальные русские, это таленавітыя люди, якія абсолютно супраць войны это відаць, яны не хаваюць гэтага. Тым больш, што Макарэвіч беларус. Так. Але калі я даведаўся, што это Дзень Расіі, то это неяк выглядае досыць так дваіста, і па-другое, ну, там такая ёсць машына прапаганды, і ў Беларусі, і ў Расіі это можна выкарыстаць нейкім чынам, што вось у Дзень Расіі у наш святы свяшчэнны празднічак. Нават Вольскі не ўхіліўся, каб не сыграць канцэрт і не ўславіць нашу моц, магутнасць, там Расіі вялікай, там, і ўсё такое. Ну, гэта магло успрымацца па-рознаму, таму лепей было ад гэтага адмовіцца. Ну, не адмовімся мы ад магчымасці пацытаваць ужо невялікіх, але ж пісьменнікаў і паэтаў. Перад Днём Расіі 12 чэрвеня вядомы палітолаг-прапагандыст Вадзім Баравік трапіў на прыём да расійскага пасла ў Беларусі, таго, вось, вы ведаеце, Грызлова, Барыса Грызлова. Прынёс яму падарунак. Падарунак гэта верш. Так, зараз шоу пачынаецца. Глядзіце на Леона Артуровича. І он, канешне, шмат чаго... Што не так? Я бачу гэты верш уже, на жаль. Ну, трэба пачуць. Вам будзе цяжка прачытаць, тому што там памер скача увесь час. Там вельмі цяжка ўпісацца. Нормально. Так? Ну, добра, давай. Для Ютубу... Следственный эксперимент. Да. Зараз глядзіце... Следчы эксперимент. Уважліва сачыце за Вольскім, таму што это упершыню Лявон Вольскі на патэльні. Пыткі ў этэры. Катаванні ў прамым этэры. Отцы нам передали стать и силу. Сердец державный слышен стук, Левон Артурович. Они учили нас любить Россию, умели правдой исцелить души недуг. Веру вселили в молодые души и вскормленные верною рукой. Вот я нашел. Мы, закалившись без притворной фальши, в отчизны жизнь влились живой рекой. Почему вы не хотите положить на музыку, не? Нема жадання? Я подумаю, безумоўна, это вельмі таленавіты твор. Асабліва як там дзяржаўны... Біццё дзяржаўных сэрцаў нейкі там такое ёсць. Сердец дзяржаўны слышен стук. Дзяржаўны слышен стук. Вось за гэта трэба помнік ставіць. Сердец дзяржаўны слышен стук. Гэта з-пад палы, так? Са дна. Не, ну слухайте, калі сур'ёзна ўсё ж такі. А што, нема таленавітых, хто б напісаў на гэтую тэму? Што здарылася? Дзе? Не знайшлося. А чаму? Не знайшлося. Ну, у Савецкім Саюзе было целое войско, помните, таких таленавітых літаратараў, якія маглі праславіць Вялікі Савецкі Саюз, камсамол, партыю. С аднаго боку пісаць маглі і нефармальныя нейкія вершы, добрыя, а з іншага боку, калі іх там журылі за тое, што яны напісалі нешта не тое, яны тады пра БАМ, пра будоўлю камсамольскую, майстравіта, класна так пісалі. Вось. Но у нас, на жаль, гэта настолькі вырадзілася. У нас усе літаратары, якія нешта могуць, яны на іншым беразе знаходзяцца, у іншым саюзе пісьменнікаў, а тыя, хто там, і это ясна, што туды прыймалі... Ну, я з пісьменніцкай сям'і паходжу, я ведаю, што у саюз пісьменнікаў стаяла даўжэзная чарга у всякіх, у тым ліку і графаманаў, якім трэба было прайсці шмат тэстаў всякіх. І большасць з іх не праходзіла гэтыя тэсты. Вось таму, што напісалі дзяржаўны стук, там сердец і ўсё гэта. Гэта прыкмета жестачайшай графаманіі проста вось гэта. Таму іх, не бралі, а яны прыдумлялі розныя там для сябе розныя іншыя падставы, што іх не бралі, таму што яны па-расейску пішуць, напрыклад. Ці таму, што яны там не... Ну, штосьці яшчэ такое, што там свая у іх там между сабойчык у гэтым саюзе пісьменнікаў. Вось яны там сабе кватэры раздаюць, а вось нас не хочуць прыймаць.
І вось яны стаялі там в этой чарзе, кагосьці ўсё ж такі прыймалі ўрэшце рэшт, потому што яны там кшталцілі сваё майстэрства. А вось потым, калі з'явіўся гэты саюз пісьменнікаў праўладны, калі ўсё падзялілася, то вось гэтая чарга велізарная, там чалавек 300-350 было, яна ўсё дружна адразу заляцела вось гэты саюз пісьменнікаў дзяржаўны, чаргінцоўскі. І вось вам прыклад, калі ласка, творчасцю такі, бо яны ж выпускаюць кнігі, які ніхто не чытае, якія проста стаяць у кнігарні, ну, насамрэч, іх ніхто не чытае. В адрозненне ад ну. Я просто... То бок, ёсць гэтая карэляцыя паміж сумленнем і талентам. Ну, мы не бачым зараз таленавітых прапагандысцкіх такіх песняў, вершаў. Але я бачу таленавітых пісьменнікаў па іншую сторону. То бок, ёсць карэляцыя паміж сумленнем і талентам, як вам падаецца? І гэта вельмі прыемна. Гэта вельмі прыемна, тое, што ў Беларусі цяпер ёсць такая рэч, бо раней яно было так, там напісаў пра Леніна, атрымаў ганарар, а ў стол пішаш нармальныя вершы. Бо цяпер так не можа быць такое. Ніхто не напіша там супер бацька наш, там адзін, он непобедим, і там і нармальны верш. Не, напішуць, але каб гэта можна было чытаць, каб гэта можна было ўсур'ёз успрымаць. Але яна напішуць толькі такое, больш яны нічога не напішуць. І бацька у нас крутой. Ведаеце, гэта Герман. Мы за него гарой. Вось. І гэта вельмі радуе тое, што ён настолькі бяздарны, што не могуць ні кнігу напісаць, ні верш нармальна не могуць напісаць. Смешна, верш нават не могуць напісаць. Это ж не тое, што калісьці Лукашенко скардзіў, все, вайну і мір, так ніхто і не напісаў. Мы про вайну і мір нават Толстой... вайну і мір на стол, каб грошы даць на развіццё. Так, ну просто... Трэба ведаць, што нават Толстой, аўтар «Вайны і міра», сказаў, што фу, я больш такое пісаць не буду. Но ён... А як па-беларуску будзе какетнічаў? Это адразу я паставлю тупік. Вольскі не ведае, як... Какетства. Ну, так і будзе нават. Какетнічаў. Не, нейкая ёсць. На нашай ніве там новы рэдактар прыйшоў, так ён такія словечкі заварочвае. Ну, то трэба пашукаць, паглядзець, так. Ну ладно. Ты, может, беларусы не кокетки. Ну, кокетство. Кокетский. Письменник был кокетский. Российский кокетский. Так, ага. Вот. Ну, добра. Дякую вам, Леон Артурович, за ваш час і за то, за гэтую размову. Яна вельмі непростая, тому что... Але ну, тёплая такая, ведай, мы ж вас для того і запросили, каб без экспертнасці, это я тут лечу, так будзе. Не, вось па адчуваннях, менавіта для гэтага і запросили. Ну, як вынік, давайте абапірацца на тое, што можа быць да гэтай кропкі Ч так і не дойдзе, бо лідары ўжо стараваты, па-першае, па-другое, Расія ў такой кандыцыі знаходзіцца сумнеўнай, так што ўсё можа быць у любы момант. Гэта так, я пра гэта толькі і думаю, на гэта толькі і спадзяемся, таму што, да. Все застаецца нам. Дзякую, Лявон Артурович, за ваш час. Дзякую вам. Чакаем у этэры.